Добрый вечер, дорогие сябры. Вельмі прыемна яшчэ раз у Лодзі сустрэцца з беларусамі, потому что теперь Беларусь там, где мы. И вот мы про это говорили и в Белостоку, и учора в Гданьску, и сегодня в ранні так само в Гданьску, на другой сустрэчы. Будем імкнуцца, каб была белорусская атмосфера, анклав Беларуси был, пакуль мы разом. И наша сустрэча присвечаная сегодня человеку, чье жыццё, чья творчасць стала такой, выдатной, яскравой сторонкой у истории Беларуси и застанется, я думаю, и у наступных стагоддзях, датуль пакуль будзе Беларусь. 19 червня было 100годдзя дня народжения Василя Быкова, а сегодня день его памяти. В этот день спынілася яго жыццё в 2003 годзе, мог бы жыць далей, але церневы крамністы шлях яму быў наканаваны, гэта сама могло скараціць ягоныя земныя гады. И мне сегодня не хотелось б нейкія агульнавядомыя рэчы вам казаць пра Быкова, тыя, якія вы можете знайсці в гугле. Хочется на початку, правда, сказать основные такие моменты и падзеі жыцця. А потом я б хотел засяродзіцца таксама на своих асабістых уражаннях, бо я был даволі близко знакомый с Быковым, бывал з ім у поездках по Беларуси и в замежжы, часто бывал яго дома, у нас было шмат размоў. Ён бывал и маўклівым, а бывал и добрым спадарожнікам, таким размовником. И потом яшчэ одна стороночка будзе нашей сустрэчы, где Быков открыецца, магчыма, для вас нечакана, бо Быков все жыццё маляваў. Яго працы графічныя, жывапісныя, акварельныя, як бы налічваюцца, напэўна, сотнями. Это яшчэ не зусім засвоеная частка яго спадчыны. Ну и потом мы поглядим кадры развітання з Быковым, и у нас будет презентация книги «Блиндаж» с двумя повестями, так само не вельмі широко вядомымі Быкова, якія былі надрукаваны ўпершыню уже пасля яго сыходу. Такі выдатны падарунак да 100годдзя Быкова падрыхтаваў фонд «Камунікат.орг». Это самая великая в свете интернет-библиотека, где хутка уже будет 60 тысяч найменняў розных выданняў, але цяпер гэты фонд, якім кіруе прысутны тут дарагі мой выдавец і сябар Ярослав Ванюк, цяпер гэты фонд працуе як выдавецтва, апроч усяго іншага, і выдаў уже не один десяток кніг. Про гэта вам потом раскажа при канцы сам Ярослав. Ну и я некалькі слов скажу про свои книжки, якія приехали так само. И у кнізе «Імёны свободы» там один из героев, той человек, имя якога нас сегодня собрало. Ну и я развернулся, как так само бачить экран. Я пропоную почать нашу сустрэчу с такого невеликого фильма, знятого до 90годдзя Быкова. Тут будзе гучаць яго голос, и мы убачым яго у яго кабинете за пісьмовым столом.
житті кожного чоловіка все це поєднано. І огонь, і вода, і медні труби. Я думаю, що я пройшов у своєму житті праз усё гэта. Именно этой надеи на жыццё. У пасляваенным жыцці, у мирным жыцці, конечно, тое, что заканчивается перамогай, праз нейкі час оказывается поражением. И наадварот, бывае, в моим жыцці бывало так, калі, так сказать, пэўнае поражение праз нейкі час все-таки несла некую выгоду, и можно его отосамлять с перамогай. И так, особливо в нашем хуткаплынном житті, чаргаванне перамоги и поражения. Правда, это самое тое галоўнае, на чым базируется, так сказать, наше все мастацтво. У тым ліку і наша паэзія, і проза, і уся літаратура. Вот, відаць, у ранейшыя часы именно для нашего мастацтва не хапало вот этой правды, глубины адлюстравання этой правды. Была такая проблема, перш за все, для самовыражения. То есть я, будучи молодым человеком у той час, не знаходзіў адекватного выражения правды моего поколения у мастацтве, ну и у литературы, вядома. Мне здавалося, что некая правда, якую, допустим, исповедовал я або близкие мне люди, заставалася поза увагой громадства. То есть тады мне наивно здавалося, что громадство просто по своей недосведченности не хоча засведчить, выслухать нашу правду. Ну и знову же такая наивная думка кіравала мной, например, что коли вот это я напишу, нечто свое, что относится до правды войны, то это выключа увагу, ну, громадства, и я таким чином буду узнагароджений за, так сказать, свое перше открытие. Ну, на самой справе, конечно, так не атрымалася. Просто первые спробы в литературу в этом сенсе мои, они оказались слабыми, и были мной спынены, так сказать, праз, может быть, еще годов 5-10 я только снова вернулся, так сказать, до литературы и почав нечто писать. Апроч героичного, еще было шмат, что инше на войне. То есть можно сказать, что на войне отбился весь комплекс человеческих, так сказать, переживаний наогул и человеческих проблем. Там и життя, и смерть, и народжение, и становление, и самостверджение, так сказать, и героизм, и его антипод трусость, так сказать, и здрада. Все там было. И коли б наше громадство, так сказать, існувало в демократичній атмосфері, і наша література розвивалася так нормально, як вона повинна розвиватися у демократичному громадстві, усе б це так чи інакше було досліджено і виявлено, так сказати, літературою. Но оказалось, что именно в тоталитарном громадстве для выявления, так сказать, усього этого комплекса человеческого основания не было умов. Молодь ніколи не атрымліваецца такой, якой спрабуюць выхаваць яе старэйшае пакаленне. Яна заўсёды ідзе сваім адметным шляхам. І увогуле гэта, відаць, правільна. Это, видать, правильно, бо ніякае новое поколение не хочет повторения лёсу старейших поколений. Это особливо относится до нашего громадства, где можно сказать, что у своей историчной ходе старейшие поколения збанкрутовали. Их политика, их выхование оказалось просто недеездольным, неправомерным. И у неким сенсе, в певном сенсе завело и громадство туды, откуда оно не может до этого выбраться. Поэтому каждое поколение находит свой шлях. Треба только не обмежовывать его, и треба ему не перешкоджать. Я думаю, что
наши молодые поколения знойдут свой шлях, гэты шлях будет абсолютно не такі, які хочуць ім навязаць. Это будет свой шлях. Это будет шлях, который будет вызначаться своим розумом, розумом молодых. И я в этом сенсе жадаю им поспеху. Все это цитовать. Я думаю, что мы будем бачить. Добре. Дорогие сябры, ну вы ведаете, что Быков народился на Усадчине, в вёсцы Бычки. Это такой озерный край, в Беларуси увогуле 11 тысяч озер. И в Усадском районе озера занимают больше за 10% территории. Вельми привозная земля, якая глядіць вот тут у свет гэтымі сотнями вачей с Усадчыны. Але Усадчына, ну гэта и так лічыў Быкаў, гэта все-таки частка больш широкой просторы, Полаччыны. И Быкаў згадваў, што калі ягоныя бацькі збіраліся ў райцэнтр, яны казалі, поедем в Усачу, а калі збіраліся ў Полацк, яны казалі, поедем у город. И гэта город як бы з вялікай літары гучаў, таму што яны нават, можа быць, на нейкім узроўні падсвядомасці, можа быць, і не хапала гістарычных ведаў, але яны адчувалі важнасць Полацка, вот не толькі там для свайго жыцця, для жыцця наваколля, але і важнасць Полацка для всей Беларусі. Вот, як нашей первой столицы, столицы первой нашей державы, тому вот ездили коли в город, то и гэта земляк Быкова подтверждал, ягоная мама так само заўсёды казала, у город, значит, у Полацк. И Быков вельмі шанаваў всё Полацк, и добра ведаў яго гісторыю, и не раз я чуў ад яго, як ён казаў, што наш Полацк гэта семя нашей нации, а по семью вороги якраз и имкнутся ударить у зручный для их момент. Я хочу вам сказать, ну, речь может быть мало вядомую калісьці. Камусьці Быков народился у чэрвені, а только в сакавіку того ж 24-го года его родные мясціны, як и мой родный Полацк, стали часткою БССР. Ну, яны калісьці знаходзіліся ў БССР, але ўсяго 2 тыдні у 1919 годзе. Калі в адказ на стварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі Москва дала нацыянал-камуністам беларускім дазвол стварыць БССР, то БССР была обвешчена, до речи, в Смоленску, что было признанием того, что это так само наши земли историчные. Так вот, БССР обвестили, ясно, что в политичных мэтах, у тых самых межах, что и БНР была обвешченная. Але уже праз 2 тыдні, после того, как урад переехал в БССР со Смоленска в Минск, праз 2 тыдні Москва уже одобрала со складу БССР Смоленскую, Могилевскую и Витебскую губернии, велизарную территорию. И только у 24 годе белорусским национал-коммунистам, Червякову, там іншим его поплечникам, які были апошнімі кіраўнікамі этой республики, які говорили с народом на ягонай мове, им удалось от Москвы добиться вертания частки, большей частки Витебщины, Могилевщины в склад БССР, и потом у 26 году Гомель-Речица еще была долучена, на этом им спробы собрать все белорусские земли были спынены Москвой. Так вот, на великое счастье, это здарылася, и Быков вучился по белорусских подручниках, у белорусской школе, читал белорусские книжки, и коли вот мы згадывали
гэту гісторыю, ён казаў: Володя, калі б вот не вярнулі б гэтыя землі ў склад БССР, што б было з намі, нас бы просто не было б вот таких вот пісьменнікаў. І ў працяг гэтага яшчэ адну вам малавядомую рэч скажу. У 44-м годзе, ў час яшчэ, калі не скончылася Другая сусветная, у Москве наспела яшчэ адна ідэя ударыць па цемечку нашай нацыі. Быў створаны праект утварення Полацкай вобласці і перадачы Полацкай вобласці ў склад РСФСР. Заставалася толькі Сталіну яго падпісаць. Ну, але я не буду ідэалізаваць тагачаснае, нема за што, тагачаснае кіраўніцтва Беларусі, Пантелеймона Пономаренко, вось, это першага сакратара. Але яму тады ўдалося адбіць Полацкую вобласць і не перадалі ў РСФСР. Таксама невядома, што было б з намі так. Вот. І Быкаў пайшоў у беларускую школу, і першым творам мастацкім, які ён прачытаў, было напісанае па-беларуску апавяданне Міхася Лынькова «Вось Гой». І гэта апавяданне было пра тое, як габрэйская дзяўчына Рыва пакахала Гоя, гэта значыць хрысціяніна, не іудзея, Гоя Міхася, беларускага хлопца. Такое, ну, трагічнае апавяданне, правда, з таким шчаслівым фіналам. Вот. Потым ён чытаў прозу і паэзію Коласа, яшчэ малы, яму падабалася, і Купалу чытаў. І каб купіць сабе кніжку Дрыгва Коласа, вот, сцягнуў маці 3 яйкі, здаў там у краму і на гэтыя грошы купіў сабе вот першую кніжку. І вельмі любіў чытаць і замежных аўтараў. Тады, ведаеце, у часы беларусізацыі шмат замежнай літаратуры нашы літаратары перакладалі. Ну, не заўсёды гэта былі пераклады з мовы арыгіналу, але ну, замежную класіку перакладалі. Потым гэтыя кнігі згарэлі у полымі, калі імёны перакладчыкаў былі забароненыя, кнігі іх таксама спаленыя, а перакладчыкамі былі часцей за ўсё літаратары. Вот. І ён чытаў Джека Лондона і Майн Рыда, вот ёсць звесткі, што якраз па-беларуску, дзякуючы тым перакладам. І вельмі любіў Жюля Верна раманы. І в гэтых раманах ўжо яго такія мастацкія схільнасці праявіліся. Ён любіў разглядаць малюнкі, стылізаваныя пад такія гравюры старадаўнія, бо Быкаў хоць і спрабаваў пісаць апавяданні яшчэ ў школе, ў малодшых класах першыя спробы былі, ён все-таки марыў стаць не пісьменнікам, а мастаком. І пасля 9 класа Кубліцкай школы, мястэчка такое на Ўшачыне, Кубліч, мы потым там убачым пару малюнкаў звязаных з гэтым мястэчкам. Паехаў Быкаў у Віцебск і паступіў у мастацкую вучэльню. Тады у Віцебску яшчэ былі жывыя традыцыі, закладзеныя Маркам Шагалам, які быў дырэктарам, першыя там паслярэвалюцыйныя гады дырэктарам народнай мастацкай вучэльні. Казімір Малевіч там працаваў і там заснаваў эту славутую суполку на віз прыхільнікаў новага мастацтва. Вось. Але, на жаль, недоўга давялося Васілю там правучыцца, бо была прынята пастанова ў Маскве пра тое, каб зняць з студэнтаў стыпендыі. Это быў 40-й год. Вот. А бацькі не маглі яму дапамагаць, і ён вярнуўся на радзіму. І я тут хочу вам яшчэ сказаць, што гэта бычкі былі побач з мяжой, якая вот расколола Беларусь на 2 часткі пасля Рыжскага мірнага трактату паміж Савецкай Расіяй і Польшчай. Ну, в 1939 годзе адбыўся так званы вызваленчы паход. І вот што пра гэта напісаў Васіль Быкаў. У 1939 годзе адбылося ўз'яднанне, ён бярэ ў лапкі гэта, ў двухосце, далучэння, вызвалення, ці як там, Заходняй Беларусі.
Ад мае вёскі да былой польскай мяжы было якіх 2 кіламетры. Па той бок засталася маміна радзіма, вёска Завулак, яе брат і іншая радня. Усе гады, аж до 39-го, я чуў яе расповеды пра Завулак, іхняе бліжняе мястэчка, пра зарокі, азёры, мясціны, але не бачыў нічога. 20 гадоў ніякай сувязі. У восень 39-го мяжа перасунулася аж за Беласток. Але старую не знялі. Це таксама мала вядома. Пагранічнікі вартавалі яе, як і раней, а ў нас, як і усе калгасныя гады, галаднавата, паснавата. І маці надумала, неяк цёмнаю восеньскай ночкай пайшла ў Караваенскі бор парушаць граніцу. Колькі нацярпелася страху, але прыйшла туды і назад, і прынесла на плечах торбачку мукі і барановую лопатку, гасцінцы ад брата, заходняга селяніна, які гібеў ад белапольскай акупацыі. А мы раскашавалі пад роднай савецкай улады і гадамі сядзелі без хлеба. Наплакалася мама, ды і бацька. А мы радаваліся, упершыню за шмат дзён займелі магчымасць добра паесці. Вайна заспела Быкова на Украіне. Ён збіраўся там паступаць у індустрыяльны інстытут у горадзе Шостка Сумскай вобласці. Гэта недалёка ад лініі фронта цяперашняй. Вось, ну а тады там таксама набліжалася лінія фронта, і тут я звярнуўся да аўтабіяграфічнай кнігі Быкова «Доўгая дарога дадому», якая, дарэчы, выйшла недавно па-польску і мае поспех. Вот у нас у Беластоку на юбілейнай вечарыне выступала перакладчыца гэтай кнігі. І зараз мы пачуем фрагмент з яе. І я нагадаю, што это аўтабіяграфічная кніга, там няма нічога прыдуманага. І перш чым я прачытаю гэты фрагмент, я своеасаблівы эпіграф да яго агучу. Гэта словы таксама Быкова. Некалькі разоў я меў магчымасць пераканацца, што анёл-ахоўнік ёсць. Як ён выглядае, як ён завецца, я не ведаю. Але напэўна ёсць, таму што некаторых момантаў свайго жыцця я не магу растлумачыць, як толькі умешаннем анёла-ахоўніка. І вось маленькі фрагмент «Доўгай дарогі дадому». Калі нямецкі вермахт захапіў Менск і Гомель, падступіў пад Кіеў, нас змабілізавалі цераз ваенкамат. Тысячныя калоны 17-18 гадовых юнакоў пацягнуліся пыльнымі дарогамі на ўсход. У Белгарадзе я спрабаваў купіць фруктовага чаю, які можна было есці. Ды загруз у натоўпе каля прылаўка, прастое адстаў ад калоны, а затым згубіў яе. Пакуль бегаў па забітых войскамі вуліцах, настала ноч. Стомлены зайшоў паўразбураную бомбай хаціну і заснуў. Пабудзілі каменданцкія патрулі. Адвялі ў камендатуру, там уначы допыт. Хто такі, чаму адстаў, з якой мэтай, абшукалі, адабралі дакументы. Знайшлі ў маёй валізцы карту, выданы з падручніка аркушак, на якім я грамацей адзначаў, як рухаецца фронт. Той аркушак мяне ледзь не загубіў. Лейтенант у сіняй фуражцы ад НКВД, што дапытваў мяне, пасля першага слоў выцяў в одно вухо, затым з іншай рукі ў другое. Почему скрывался? Я спробовал довести, что отстал от команды, что иду с Сумской в области. А мой следчий на то и отказал. Все, как говорят, грубо работают ваши фашисты по шаблону. Но мы выбьем из тебя признание японский городовой. Ту адмысловую лаянку я тады чуў першыню и запомнил на все жыццё. У камеры сидело человек 8, под вечер несколько человек вывели. Я трохи задрамала, прачнуўся ад таго, што дыхнула свежым паветрам. У дверах стояли вайскоўцы ў плашч-палатках. Ботамі яны пабудзілі тых, што былі бліжэй, і загадалі выйсці. Дужа хутка ў другім канцы будынку пачуліся стрэлы. 4 са страхам мовіў хтосьці ў камеры. Твар майго суседа ў вышыванцы стаў зусім белы, бы абсыпанай мукой. Дзверы
Затым пачалі часта расчыняцца, падобна пачалі выводзіць усіх па чарзе. Мы пачулі некалькі блізкіх стрэлаў, чарговы раз прыйшлі два, малады ў сіняй фуражцы і сталы вусаты чырвонаармеец з вінтоўкай. Сіняя фуражка — это таксама НКВД. Гэты вусаты кіўнуў мне на выхад, і я паслухмяна падняўся. Не памятаю, як выйшлі са склепу цераз выбуркаваны двор, завярнулі за вугал мураванага будынку на вытаптаныя грады агароду, і там, пад старым дашчатым плотам, я згледзеў у крапіве даўгія ногі ў высока накручаных абмотках. І я не стрымаўся, слёзы самі ручаём паліліся з вачэй. Чырвонаармеец прыпыніўся, быць здзіўлены маім безмоўным плачам, і раптам кажа: «Пацан, бяжы, хутка». І я рвануў цераз бульбоўнік да блізкай праломенай плоці, чакаючы, што ён зараз у мяне стрэліць. Ён і сапраўды стрэляў, але угару. Вось так магло абарвацца жыццё зусім юнага яшчэ Васіля. Потым быў фронт, вайсковая вучэльня, ён стаў лейтенантам, воеваў в Украине, Румынию, скончил войну в Австрии, там отбывается дзеянне в его повести трагичной такой «Покахай меня, солдатик». И в Украине есть в Кировоградской области такая вёска Великая Севериновка, там стоит помник на братской могиле чырвонаармейцаў і сярод дзесяткаў імёнаў там пісана Васіль Быкаў, дата яго жыцця. Вось, і ён лічыўся загінулым у тым баі, і сям'я атрымала ў 44-м, калі ўжо немцы адступілі, атрымала пахаронку, але вот як згадвала яго сестра Валентина, з якой мне таксама даводзілася сустракацца не раз, яны не верылі этой пахаронцы, таму што вельмі часта тады прыходзілі пахаронкі, а потым прыходзілі лісты ад тых, хто нібыта геройскі загінуў. Это такая звычайная российская бюрократия, ну там с советским оттенем была во всех этих похоронках. Плевать было там писарам, командирам, якія выписывали похоронки на то, что якое горе они могут этой трохпутникам принести семьи. Ну, и была идея гэта імя збіць з помніка, но Быков адмовіўся, так, там его імя и выбито. Вось, там есть в этой Великой Севериновце музей Васіля Быкова, і вялікай недарэчнасцю выглядае тое, што яго творы выкінутыя цяпер з школьнай праграме в Украіне. Я думаю, тыя, хто это зрабіў, не чыталі ніколі Быкова, напэўна, і не ведалі, што ён быў на іх зямлі двойчы паранены тады. Ну, пасля вайны яму яшчэ некалькі гадоў давялося служыць у войску ў розных мясцінах, а потым быў гарадзенскі перыяд жыцця, чвэрць стагоддзя. Вось, гэта была праца большую частку гэтых гадоў ён працаваў в абласной гарадзенскай газеце, дзе быў літкансультантам, рыхтаваў літаратурныя старонкі, дзе пісаў свае творы, і ўжо ў горадні да яго прыйшла слава пасля аповесці «Журавліны крик». Вот яго імя стала прыкметным і вядомым. А потом была эта романтичная, самая романтичная быковская альпийская баллада, всем вам вядомая, видать. А потом была повесть у 65-м году «Мертвым не болить». И вот тут Быков першыню сутыкнуўся с непрыняццем правды, якую ён імкнуўся гаварыць. Уже не кажучы про тое, што цэнзура цэлымі старонкамі выкідала з гэтай аповесці тэкст. Пасля з'яўлення аповесці па-беларуску і па-расейску у Москве пачалося цкаванне ў Менску, цкаванне аўтара. У «Правде» з'явіўся артыкул, які называўся «Больно живым». Вот, у «Советской Б» з'явіўся артыкул «Вопреки правде жизни», таких десятки были артыкулов. Вось. Чаму? Таму што у гэтай аповесці, знакавай такой для Васіля Быкова, дзейнічаў афіцэр-асабіст, які, каб прорвацца з абкружэння
з групай бойцоў, і ён загадваў, гнаў іх наперад праз міннае поле, у тым ліку і маладзенькую медсестру Кацярыну. Вось. Калі быў паранены в этой групе чырвонаармеец, ён прымусіў яго застрэліцца, каб той не трапіў у рукі немцаў. А калі з'явіліся немцы, то ён падняў першыя рукі перад імі, і потым праз 20 гадоў ўжо пасля вайны галоўны герой гэтай аповесці сустракаецца з двойніком таго асабіста. Ну, я думаю, што это той самы чалавек, такую выснову нельга не зрабіць, чытаючы аповесць. Толькі ў яго ўжо іншае прозвішча, яны з ім там, ну, як бы размаўляюць, нешта згадваюць вайну, і гэты былы асабіст кажа яму, што ну вот ты тут кажаш, што сознательны, да, там на такой трахянцы Быков піша гэтай вот сторонке. Галоўная несознательнасць, галоўнае, каб нас баяліся. Гэтыя вот словы вельмі сугучныя таму, што цяпер адбываецца у Беларусі. І вот у тыя часы білі вокны Быкову в радзенскай кватэры. Вот, яго і яго сябра, пісьменніка Алексея Крупяка, невядомыя збілі жорстка на вечаровай гарадзенскай вуліцы. Вот, і больш за тое, значыць, нейкія пільныя таварышы знайшлі, што прозвішча гэта асабіста Сахно. А Сахно, маўляў, гэта пашыранае украінскае прозвішча, і таму Быков нібы хацеў там распаліць варожасць нейкую, кінуў цень на братні украінскі народ. Такое вот нават абсурднае было абвінавачванне. Ну, але гэта толькі як бы умацавала Быкова, я думаю, у ягонай праваце. Вось, і вот гэту аповесць «Мёртвым не баліць», як і іншую аповесць Сотнікава, але сапраўдная назва «Ліквідацыя» гэтай аповесці, плануе выдаць фонд «Камунікат.орг». Вось, я думаю, у бліжэйшы час, сёлета, ці, можа быць, там на пачатку наступнага года, про это вам скажа гаспадар Іванюк пазней. Ну і у 1982 годзе з'явілася аповесць «Знак бяды» Быкова, з якой ён пачаўся асабіста для мяне, ну і для многіх іншых, як сапраўды нацыянальны пісьменнік. Ну, я не хочу тут говорить долго про творчасць Быкова, трэба яго чытаць, трэба глядзець фільмы, 15 фільмаў пастаўленыя па ягоных творах. Апошні фільм «На чорных лядах», прысвечаны падзеям слуцкага антыбальшавіцкага паўстання, быў забаронены на экраны, так і не выйшаў. Гэта былі ўжо 90-е гады, другая палова. Вось. Але я хочу сказаць толькі тое, што Быков зусім не быў пісьменнікам военной темы. В эту обойму яго хацелі там загнаць, што ён там акопную правду нейкую прамаўляў, лейтенантскую правду. Не верьте, калі будете гэта чытаць. Быков быў пісьменнікам, экзістэнцыялістам, яго творчасць — это апошні ўздых еўрапейскага экзістэнцыялізму. Не выпадкова яму Альбер Камю быў вельмі блізкі. Вось. І яго героі, ну дакладней ён, значыць, у сваёй творчасці апелюе зусім не да нейкіх ваенных праблем, ён апелюе, звяртаецца да праблем агульначалавечых. І таму яго так перакладалі. Яго творы на сённяшні дзень перакладзены на 52 мовы свету. І каб ён крыху больш пражыў, ён бы стаў, я думаю, нобелеўскім лаўрэатам. Яго падтрымлівалі ў гэтым і нобелеўскі лаўрэат Чеслав Мілош і Вацлав Гавел, з якім быў добра знаёмы Быков. Ну, не склалася. Вось. Але мы ўжо маем двух нобелеўскіх лаўрэатаў пасля прыходу Быкова, Светлану Алексеевич і Алеся Беляцкага. І я хочу вам сказаць, што Алесь Беляцкі не толькі праваабаронцы, мне здаецца, што у яго этой нобелеўскай прэміі ёсць вялікі літаратурны складнік, бо ён таленавіты пісьменнік, літаратуразнаўца, аўтар цэлага шэрагу кніг. Дай Бог яму хутчэй выйсці на волю.
Ну вот что я хотел сказать на первой сторонце нашей встречи. И теперь я з вашого дозволу, ну тут давайте поглядим портрети інші. Вот ми тут убачимо, да, от він глядить так своїм глибоким, звичайно, таким позірком. Это он в своем кабинете, за письмовым столом. Ну, а тут вот, да, покиньте гэты здымак. Я только еще протяг, может быть, вот скажу вам одну речь. Это так само вот до той темы, як не просто было Быкову. Ну, ведаеце, заўсёды існуе у несвабодным грамадстве праблема узаемаадносін улады і мастака ў шырокім сэнсе гэтага слова, у дадзеным выпадку пісьменніка. І улада, конечно, імкнецца пісьменніка неяк подкупіць, прылашчыць, калі не атрымліваецца, то запалохаць там, выціснуць за мяжу, пасадзіць у турму ўрэшце. Гісторыя беларускай літаратуры ведае ўсе гэтыя прыклады. І Быкаў заўсёды супрацьстаяў вот гэтым усім спробам яго як бы зрабіць сваім з боку гэтых партыйных і савецкіх гэтых органаў. Ён пісаў сваю праўду, ён не стаў дысідэнтам, але ён не адмовіўся ад гэтай праўды, нягледзячы на все яго высокія там прэміі і узнагароды. І вот яшчэ у працяг, может быть, того, я казаў пра яго цкаванне, вот адзін з запісаў Быкова з кнігі «Парадоксы жыцця», такой невялікага накладу, может быть, далёка не все читали яе. Тут я цитовал про подеи 1939 года. Вот еще один такой запись болючий Быкова, вот это те советские часы. Приехал в замежную краину, где не было никого знакомого. Однако нехто взял над им опеку, ну над им, это над Быковым. Гатэль и гэтак далей. С того часу на долгие годы самое сердечное сяброўство. Ездили один до одного, сябравали семьями. И только недавно доведался, что той человек з бяспекі. И все робил по ее заданию. Вот такие были выпадки сторонки жыцця у Быкова. Але калі вятры перамен падзьмулі, вот, в конце 80-х ён занял однозначную позицию, громадянскую, политичную, написал артикул прадмову до артикула Зянона Пазняка «Куропаты. Дорога смерти». Этот артикул дал могутный импульс процессам нашего национального отраджения. Потом Быков согнал представника ЦК с трибуны в тем историчном сходе в Доме кино. Тады Дом кино был в Чырвоным касцёле менскім, там один цыковец хотел зусім в іншае рэчышча скіраваць гэты сход, але Быков согнал его с трибуны, адабраў микрофоны. Урэшце на тым сходе был створаны мартыралог Беларусі, таварыства памяці ахвяраў сталінізму, і аргкамітэт Белорусского народного фронту был обвешчены. Ну вот, и, конечно, Быков папярэджваў не раз про небяспеку, якая нависала над Беларусью. Еще в 93-м годзе ён у народной газете парламентской тады надрукаваў вялікі артыкул, дзеля ўлады яны готовыя пайсці на хавру с самим дьяблом. Ну и мы ведаем добра позицию Быкова. В другой полове 90-х годов влада не даравала, и он вымушаны был жить у Финляндии, в Німеччині, в Чехии. Ну и вернулся за месяц, так сталося, до своего сыходу, але ён не вернулся помирать, как некоторые кажут. Нет, это была такая поездка по справах. Он думал, что, хоть и был хворый вельмі, он думал, что вернется туда, где имел свободу для творчести. Но
сталося іначе. Ну і зараз от ви бачите тут мене з Василем Владимировичем. У мене доволі шмат здимків, і я бесконечно йому вдячний за підтримку, яку молодий літератор Владимир Орлов отримав у середині 80-х. Я у 83-му році виступив на похованні Лариси Геніус, нашої поетеси, поетки, незломної громадянки БНР. Вот. Мне этого не даровали. Мою первую книгу выкинули с выдавецких планов. Вот. Расповсюдили шутки, что я под криминальной справой. Меня почали полохаться, коли з Полоцка тоді. Я ще там жив, приїжджав в Менск. Навіть, як не сумно було, некоторі відомі літератори білоруські, які їх запрошали раніше до хати, почали якби мене не познавати на всякий випадок. І тут однойче я разгорнул газету «Литература и мастарство» с великим интервью Быкова на 2 полосы. Оно починалось на первой сторонце. Вот. И Быков там несколько разов, он ведал мою ситуацию, он несколько разов там, когда говорил про молодую прозу, и он называл мое имя, мое оповедание, называл там, и это первые спробы в историчном жанре. І пройшло 2 тижні, мене не друкували після виступу на похованні Єніус. Пройшло 2 тижні, і Лім надрукував моє історичне перше оповідання. Раз 2 місяці ще одно, за що я вельми вдячний Бикову. І книга потім вийшла так само, не без його підтримки. Правда, не у 83-му, як повинно було бути, тільки в 86-му. Ну и я вот такие некоторые моменты, как не забыть, я вот тут написал в своем нотатнику. Ну, уже в незалежной Беларуси мы с Быковым ездили в таких письменницких делегациях в разные города. Шмат было пригоду уже особливо у після 94-го года, після того, як відома особа там на тих виборах перемогла. Но пам'ятаю, у Бережці я виходжу вранні у коридор зі свого номера в готелі і бачу, виходить Биков на другому кінці коридора. Мобільників тоді особливо ще не було, але такі висели телефонні автомати на кожному поверху. От Василий Владимирович вийшов, де по коридору. Однекуль выскочил некий человек, эту трубку схопил, как 10-й из номера вышел. Ну вот такое вот было сочинение надо. Ведаете, так его успрымали, да. Вот как небеспечного такого человека. И я ще там памятую, мы выступаем в одной гимназии, и в учни такие просунутые откажут, потому что там поглыбленное в обучении замежных мов. Вот, вельми шмат питань пишут нам, а на першому шерегу сидит директорка. И все питания читая, значит, одни вот в одну кишеню, другие в другую кладе, нам не передає. Быков каже: девчатки, хлопцы, вы не передавайте директорце питання. Вы вот этому хлопцу, что крайне сидит, вы ему, а он хай нам приносит. Ну, это побило червонью твар этой директорки. Нас ішла, правда, и питання, на жаль, знесло з собою. Ну, але ще було шмат питань, вот. А там сидів ще представник городських уладів. Як тільки скончилася зустріча, почали пляскати, найперше, звісно, Бикову. Вот. І тут цей чиновник успокоює і каже: да, до нас потягнулися з книгами по автографу, і він кричить: даю вам на автографи 2 минути. Да? Ну, Быков каже: ми 2 книги тільки за 2 минути підпишемо. Ну, ему все равно. И он, значит, снова вот так рупором склал: ребята, наши гости очень голодны, их ждет обед. Да? Как сорвать это вот дальнейшее это сумовье наше. Ну, мы там, конечно, всем книги подписали, кто хотел. И потом мне не раз довелось быть с Быковым у поездках в Німеччину. Тоді якраз у ті роки денежили смотрите фонди покаяння в Німеччині, платили марки тим, кого вивозили там у час окупації.
и запрашали культурных деятелей, письменников туды, возили их там по краине, встречи ладили. Ну вот мы несколько разов были с Быковым так само, и однойче до нас представил этой фонд покаяния такого хлопчика, гида нашего перекладчика. Ну, з таким цікавим льосом, це був молодий литовець, але його мама, ну нетиповий абсолютно такий, нетиповий випадок, його мама, як він признався, як йому легче було жити в Совєтському Союзі, віддала його в російську школу, а не в литовську. Да, ну бували і такі, бачите, випадки. І коли Биков його просив, каже, Валдес, почитай нам вірші вашого класика Майроніса, той починав по-російську читати, він каже по-литовську, ми хочемо послухати, як мова звучить, той, на жаль, не ведав, як по-литовську цей вірш звучать. Ну, але я не про это. Этому хлопчику давали сродки, там ці картку, і він нас водив по різних музеях, славутостях, ну и там по кавярнях, ресторанах, и казал, что вы можете все тут куштовать, вот, что хотите, тут на это есть сродки вот от наших там фундаторов. Ну, мы приехали с такой полуголодного краю, и мы, конечно, вот, это еще была первая полова, там, початок 90-х, то есть я впершиню там уже типа куштовал бананы, их еще не было в Беларуси, там, ну, зредку одних из Москвы зелененькие, маленькие, почти привозил, так. Вот, ну и памятую, сидим, ну и Быков говорит, давай замовим, Володя, вот эти стейки с кита. Ну, давай замовим. Вот. А этой Балдес, несколько разов он нам про это говорил. Вот я вот, когда с вами кушаю, всегда с болью в сердце думаю, что сейчас кушает моя бедная мама в голодной Литве. Ну, Быков кажет, слушайте, Валдес, а вы давно маме посылку посылали апостолу? А только, вы знаете, я как-то про это совсем не думал. Ну, Быков кажет, так вот, молодой человек, завтра мы вас вызволяем от клопоту про нас. И частку грошей, что вам на нас дали, возьмите себе и маме пошлите там одну чи несколько посылок. Вот. Такий был выпадок еще. Но еще, конечно, трапился в Німеччину, мы не раз говорили про это подеи войны, и Быков вот говорил про то, про что крыху сказал тут и в этом коротком фильме. Он сказал, что перемога, ну, повинна была не только забрать миллионы життів, але і щось дати взамен. Але що отрималося, Володя сказав? Отрималося так, що країни, які лежали в руїнах, там Німеччина, ну, Японія, переможена країна, Італія, там, ну, в меншій ступені, конечно, була розбурена, але все одно не отримали можливості для розвиття і живуть незмерно леп за нас, нібито переможців. Вот. Он казав про то, що да, можна виграти війну, але проіграти мир. Ну і ще, ведаєте, і дагэтуль, ну вже в меншій ступені, але тоді, ще в совєтські часи, навіть на початку 90-х, я з цим зустрічався, у заходньоєвропейських країнах навіть інтелектуали лічили, що коммунизм, ну это добро, коммунизм, социализм, но только там были некие перегибы, помылки там у Советском Союзе, в этой Сталинской империи, а так и Быков вот в час дискуссий гэтых, и он завсёды казал, что это глубокая помылка интеллектуалов заходних, особливо вот левой такой плыни, середних и письменников шмат было там, и памятаете ще й сталинские часы, когда там многие приезжали классики живые з Заходней Європи, потім усхваляли життя в Советском Союзе. І Биков казав, що ніяке реформування, ніякому комунізм не підлягає. Це немагчимо. І він казав, що наивні ті, хто ділить, значить, вот, коммунистов на тих большевиков, значит, які там нечто перекривили эту линию генеральную, и на неких правильных марксистов-ленинцев, и он сказал вот это, знов его слово, что коммунизм у вынику все одно гвалт, кров и тотальный чекизм. Вот, тотальный чекизм, слово Быкова так само. Ну и, ну еще
яшчэ крыху пра тое, які Быкаў быў у такім жыцці, ў стасунках з калегамі, сябрамі. Я, конечно, ніякім не мог быць сябрам у сувязі з велізарнай розніцай ва ўзросце, у досведзе жыццёвым, але быў сведкам, як Быкаў з Браўкінам, з Барадуліным сябе паводзіў, скажем. І Быкаў часто пакідаў уражанне такого чалавека замкнёнага, суровага. Насамрэч ён мог раскрыцца, быць і весёлым. У яго было несумненнае пачуццё гумару. Я памятаю, калі это была кампанія по вылучэнню Быкава на Нобелевскую прэмію, Рыгор Барадулін напісаў такі ўзнёслы тэкст, які там прынёс, каб мы в Союзе пісьменнікаў, в ПН-цэнтры нашым яго падпісалі. Вот, і мы пачыталі, ну і Быкаў пачытаў, і Быкаў кажа: Рыгорка, як ён да Барадуліна звяртаўся па-савецку, Рыгорка, кажа, захавай гэты тэкст для майго некралогу. Вось, і ні ў якім разе гэта там не пасылаеце ў Стакгольм. Вот. А яшчэ такі вясёлы выпадак вам раскажу пра то, якім мог быць Быкаў. Аднойчы у Бураўкіна кампанія такая збіралася, ну і Быкаў спазняўся моцна. Потым прыходзіў, кажа: хлопцы, прабачце, я стаяў у чарзе, новую гарэлку выпусцілі, называецца «Сівыя коні», і ставіць пляшку так прыгожа аформленую, і кажа: паглядзіце, колькі медалёў на ёй. Там сапраўды медалі, ну як это там на этыкетках гэтых, да, бываюць. І пачалі глядзець на это медалі, а ён у кожным гэтым медальёне намаляваў партрэт аднаго з прысутных: Барадуліна, Бураўкіна і гэтак далей. Так вот, вельмі па-мастацку зрабіў гэту налепку на пляшцы. Был вельмі, конечно, таким чалавекам, я б сказаў, шляхетным, вельмі далікатным быў, і часам здавалася, што, і гэта хтосьці нават літаратуразнаўцаў агучыў, што творы Быкава вышэй за яго асобу, што вот асоба — гэта вот сапраўды чалавек закрыты, там, замкнёны, не гаваркі, а вот творы яго як бы вот вышэй за яго. Ну, я думаю, что это недокладное такое вызначение, потому что одразу думаешь, что менавіта праз Быкава гений самого народа говорил, его рукой, его розумом, и тому нараджаліся творы, таму яны, конечно, сувымерныя асобе іх творца. Ну і цяпер тут вельмі шмат хацелася б яшчэ сказаць, як мог, але давайте я скажу пра амаль невядомого Быкава, пра Быкава мастака. Ну, вы ўжо чулі, што ён вучыўся, на жаль, недоўга у мастацкай вучэльні у Віцебску, а потым ён зноў паехаў у Віцебск, вучыўся там ФЗУ, это вучэльні фабрычна-завадской, і часта праходзіў каля будынка, зазіраў в окна, стаяў перад вокнамі ў майстэрні, зазіраў. Ну і потым, як ён піша ў доўгай дарозе дадому, ён ніколі не адважыўся туды зайсці, гэта было вышэй ягоных сіл, але ўсё роўна ён працягваў увесь час маляваць. Это захапленне ў школе яшчэ пачалося, ён лепш за ўсіх маляваў, ён мастаком быў на сценгазеты, і перамалёваў гэтыя ілюстрацыі з кніг. І зараз вот мы паглядзім такую маленькую галерею твораў Быкава. Ён маляваў і алоўкам, і акварэлью, і алеем, і ён працаваў 2 гады ў гарадзенскіх мастацкіх майстэрнях, нават перш чым пайсці у газету працаваць. І ягоны сын, малодшы Васіль, знайшоў потым канспект лекцый бацькі па сусветным мастацтве, по мастацтве антычным і эпохі адраджэння. Там десяткі сторонок прысвечаны аналізу творчасці Леонардо да Вінчі, Веласкеса, Гои, Микеланджело, Мурильо, Ренуара, Рубенса, Рибера,
Рэмбранда, Тыцыяна, Сурбарана і іншых мастакоў. Гэта цяпер захоўваецца, таксама частка творчай спадчыны Быкова захоўваецца у Гарадзенскім гістарычным музеі. Ну, яшчэ вот скажу зараз, што Быкаў свой час прымаў удзел актыўны ў кампаніі рэабілітацыі Марка Шагала, які хацеў падарыць калекцыю сваіх твораў Віцебску. Адмовіліся ад гэта ўлады. Там недзе было прамоўлена гэтае слово ў Маскве яшчэ, а потым гэтае слово паўтараў тагачасны віцебскі сакратар першай обкома партии Григорьев. Евреи, да еще и летают, нам такое искусство не нужно. Да, Быков надруковал целый шерах артикулов Баронича Шагала, врешті они мели эффект. Ну и вот глядим, гэта хата, где народился, да, тут бачите, рукой Быкова подписанные малюнки. Там у нас згубилось и не сховался малюнок, там церква у Кублічых, где его хрестили. Гэта церква потом была разбураная, але захаваўся падмурак. І быў усталяваны не так давно такі камень каля этой церквы, і да стагоддзя Быкова была падрыхтавана нашими скульпторами мемориальная доска, где было б написано, что на этом месте стояла церква, где хрестили будущего народного письменника Беларуси Василя Быкова. И вот перед стагоддзям улады не дазволілі усталяваць гэтую доску. Вот, полностью теперь, ведаеце, ну, есть такое высловие, что улада любит мертвых гениев, и они не выступают на митингах, не дают интервью, там, не подписывают листы протесту, але гэтая улада не здольная нават полюбить мертвого гения. Дагэтуль нема вуліцы Быкова ни в Усачах, ни в Витебску, ни в городе, ни в Менску, где он жил. Вот, и помника улады не поставили ему ніводнага, только есть помник, поставленный громадскостью, это вот бюст в Усачах на Радзіме. Ну, але давайте глядим далей. Ну вот, гэта тут я юный яшчэ, тыя часы для мяне цяжкія, калі Быкаў мяне падтрымаў, але тут зноў малюнкі будуць зараз. Гэта від з падворка. Добре прафесійна, так зробленыя, мне здаецца, малюнкі з адчуваннем перспектывы, кампазіцыі. Від з падворка, вот там на даляглядзе касцёл у Кублічах. Давайте далей паглядзім. Гэта дарога ў школу. Дарога ў школу. Гэта школа пачатковая, куды ён хадзіў, Великовская школа. Вот гэта возера, и тут я хочу крыху спыніцца над гэтым. Гэта возера Великовское, хоть его усе называют гарадзень альбо гарадно мясцовыя жыхары. Чаму? Таму што это памяць у этой старажытнай назве пра тое, што калісьці тут было паганскае капішча на берагах гэта возера. Ну и теперь, здаецца, нават это старажытнае, не, вернем, там на озере спынемся. Здаецца, это обновленная уже официально эта назва старожитная. Ведаете, большевики все хотели переназвать. Да, я жартовал однойчи, только реки им не удалось переназвать, потому что как бы плынь сносила это, лесла б новая назва. А так нават озера называли, вот у моих родных мясцінах на полачыне озера Люхова, мое улюбённое, по якім я сумую, якое мне снится. В советские часы его треба было называть молодежное. Или коли называли Люхова где-нибудь в газете, там журналисты за это карали, там премии здымали. Але про гэта озера. Фрагмент, з якога пачынаецца доўгая дарога да дома, аўтабіяграфічная, быкаўская. Ён тут піша, як старейший хлопец, сябар Володя сказал однойчы: пойдем до озера. Это был выход у новый свет, потому что для пятигадовага упершыню без дазволу бацькоў это было велізарнае падарожжа. Трэба было перайсці поле, ільняную ніву, пералезці цераз глыбачезную страшную авражану, узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера, якое няроўным
блесчастым лапиком разлеглася в лесе. Той берег так само гористый, крутый, поросший ельником да дубами, а на гэтым хмызняк для лесся. Перед самым озером такі спрытный беражок с песчаной водмелью, збоч вялізная крутая гора с дубами, казали, там некалі было паганскае капішча. І вось я ўпершыню бачыў гэткі цуд, надвор'е было ціхае, летняе, дык той берег спакойна вісеў у вадзе ўніз галавой, і елкі, і дубы, і тое захапляла. Усё самае романтычнае ў маім дзяцінстве, звязанае менавіта з тым возерам, якое вот назаўсёды для Быкова засталося не толькі вобразам роднай зямлі, але ўвогуле вобразам хараства. І дай Бог, калі мы вернемся, калі мы приедем у Бычки, абавязкова не паскадуйце часу, знайдзіце это озеро, вам мясцовыя жыхары пакажуць. Гэта сапраўдна унікальнае озеро, як быццам недзе ў гарах, заціснутае, ў такой лагчыне, выцягнутае. У любую спёку холодная, і гэтай свежасці холоднай, вот як мне уяўляецца, мне хапала, калі я там паплаваю, глыбачэзная, калі паплаваю, хапала на цэлы год до нового приезду у Бычки. Теперь вот мы бачим, тут будут малюнки военного часу, большасць з іх згарела, але і там Быков маляваўся, это спадчына, я уже казаў, сотни налічвае малюнков. Ну и вот еще давайте глянем так хутенько. Вот, и тут в окопе будут сидеть вот, солдатики. І Быков маляваў, як я уже казаў, алеем і акварелью. І это былі прафесійныя працы такія, зараз мы іх убачым. Ну, гэта яшчэ графіка, гэта вот там падпісана, не трэба прылашчваць ні качак, ні людзей. Да? Гэта у Фінляндыі зроблены малюнак ужо. Зараз яшчэ адзін фінскі, по-моему, будзе малюнак. Это камяні, по якім любіў гуляць Быков. Ён жыў там побач з морем, і в Фінляндыі, да рэчы, ён пачаў пісаць на кампутары, дагэтуль пісаў ад рукі. Вот это праца Леева ўжо, вот такая вясновая рака. Ну, я не мастацтвазнаўца, не буду тут рабіць, да і часу няма аналізу. Гэта вот таксама такі вясновы ўжо краявід. І вот вельмі такая праца цікавая, паглядзіце, наступная. Такая загадковая, вот это ночное небо, и там вот такой знак. Ну, кто-то писал, что это зничка такая, складанную конфигурацию написала. Но когда мы демонстрировали этот малюнок, одна Городенко, Захарка Городник, а может быть это олень святого Губерта с герба Городник, да? Вот так вот тут стилизовано показанный. Ну, еще там, напевно, будет пару працев. Да. Ну вот это вельмі важный для Быкова дом, это его летище под Менском. Вот он был счастливый, что были сродки набыть этот дом. Там шмат что было написано. Вот теперь там такие не до музея, я бы сказал, он працуе только влетку, там степлая экспозиция такая, а такие 80-ті летний весновый период он зачиняется, потому что нема отепления там належного. Но теперь мы поглядим несколько кадров детальных. Это, ну, это уже не 22 червня, это 24 червня, вот, 2003 года. Ну, до речи, я был в отъезде, коли Быков вернулся, и вот, ну, не наведал его у Боровлянах, потому что хвороба обострилася, але Некляев, Владимир Некляев, ім'я не треба вам особливо рекламувати його. І він приїхав до Быкова, згадує, розказував потім мені і іншим. Привез йому букетик суниц, ну, на галинках, да, на это, и ружу. Вот. И спытал у Быкова, Василий Владимирович, каже, что человеку треба на свете. И Быков, якому вже тяжко было говорить, сказал, что зусім не шмат треба человеку. Одно життя, одна смерть, одна кветка.
Это вот, можно сказать, амаль што апошнія словы Быкова. Ну і яго пахаванне шмат дзесятка тысячнае, я б сказал. Мне потом замежныя калегі еўрапейскія казалі, што ў пасляваеннай Европе не было такога массового развитания с письменником нигде. Вот. И вот эта вот черга, это жалобная над проспекта починалась незалежности, там сотни метров вытягивалась. Ну давайте вот поглядим еще ганок дома литератора. Ну вот это перед ганком жанчина, вот зараз ганок будет заваленный кветками. А нет, это уже труна, там вот я вдалечине в гоноровом этом стою в арте. Гоноровой этой жалобной вось. А там еще был здымок, там заваленный, давайте вернемся назад еще, заваленный ганок кветками, ну может быть сховался этот здымок кудись, неважно. Вось. И потом вот это вот на процессию давайте поглядим. И потом вот эта процессия по проспекту Незалежности. Вось, ну, якую немагчыма было спыніць, люди приехали з усёй Беларусі. Вот там вот здымак, гэта ўжо усходнія могілкі, труна, яку адпеваў ксёндз Владислав Завальнюк, ксёндз вот, пробашч гэтага чырвонага касцёла, які ўлада зачыніла 2 гады таму. Вот, і цяпер мы ўбачым надмагільны помнік Быкова. Гэта вот адзін з фінскіх камянёў, ён адтуль прывезены, на ім автограф Быкова, Василь Быков, вось. Вот и сёння туды складалі кветкі прыхільнікі яго таленту і 19-го. На жаль, кветак гэтых было зусім не так шмат, як у мінулыя гады. Як мне сказалі сябры, якія там прыйшлі з кветкамі, недзе паблізу нейкія нібыта рабочыя калупаліся, якія выконвалі там зусім нейкую іншую миссию, ничего они там не ремонтовали, а просто сочили. Вот, и зараз мы убачим вот опошние наши такие здымки, это короткого слайд фильма. Гэта не, вот давайте спынимся на доме. Ну, на жаль, дом Быкова, які вот там мільгануўся у фильме, что мы на початку глядели, ён был разобранный после смерти Быкова, ну, массовая хваля такого, ну, потребовали люди ушанаваць яго памяць. Ну и там вот на Усадчине приняли решение такое, недзе узгодненное в Менску, видать, что дом не консервовать, хоть это нібыта можно было, его просто разобрали, раскидали и побудовали на том месте такие вот новобуд так званый. Ну и там такие стиплый музейчик, вось, речи там часов юнацтва Быкова, валізка ягоная нібыта там, ну и некоторые такие селянские речи такие побытовые, такое начинение, ну и там стол с книгами и ведаете, як я не приеду, там на этом столе лежали листы, які Быков, як человек, ну, ветливый, выхованный, и он писал отказы на листы Чергенца, які генерал Чергенец потом узначаліў гэты лояльный союз письменников Беларуси, альтернативный нашему нехорошему и уже разгромленному. Вот. А он писал там некие просьбы, ну, Быков количество там некую промову ему написал. Як не приедешь, эти листы до Чергенца лежат, там их и сховаешь куда-нибудь, засунешь, что-нибудь иншее покладешь, ну, але там сочили влады, вот цензуровали так эту экспозицию. Вось, ну, 19-го зусім мало приехало в Бычки, но ясно, что там так само некие рабочие, так званые, дежурили. Вот, але все-таки приехало несколько человек с Витебска, с Полоцка, с Менска. Вось. И тут до нас как бы промовляя не вот этой стиплый такий, стиплый музейчик, а сам гений места, гениус локи. Вот в этой гении, який натхнял и Быкова. Там побач буслянка, вот литерально метров 100 влево, буслянка живая, шмат годов, с буслами, с буслянятами, вот такой порой. Вот, потом это озеро там, за тем полем, за косогорами. Вот зараз давайте еще поглядим два здымки. Значит, коли едешь у Бычки, с Менска, с Полоцка, можно ехать двумя дорогами. Одна дорога проходит
мястэчка селішча, ну такое уже занедбанное, уже вёска. В этом местечку калісьці на пачатку 18 стагоддзя быў велічны касцёл святой Веранікі пабудаваны. Засталіся руіны ад дзейнасці безбожнікаў гэтых бальшавіцкіх. Але яны таксама ўражваюць, і Быкаў любіў ездзіць якраз праз гэта селішча, бо ён памятаў, як выглядаў гэты касцёл у часы яго дзяцінства і юнацтва. Вот так ён выглядаў. Паглядзіце. Наступны здымак. Вось. Вот ён марыў, што калі-небудзь гэты касцёл будзе адноўлены, і мне вот хочется спадзявацца, што гэта сапраўды не калісьці здарыцца, касцёл святой Веранікі будзе адноўлены, і мы будзем ехаць у Бычкі праз селішча, спынімся там, паглядзім на гэты храм, які натхняў маладога Быкава. Можа быць, калі сапраўды жыццё працягваецца, існаванне працягваецца недзе за рысай зямнога жыцця, то можа быць у нейкі момант наши позіркі сустрэнуцца з позіркам Васіля Быкава з небеснай Беларусі. Ну вот, напэўна, все, што я вам хацеў сказаць, амаль все. Вот, яшчэ раз дзякуй гэтаму великому чалавеку, выдатнаму нашему сучасніку. Вось. І будем читать его, будем глядеть фильмы. И вот этот забороненный фильм, мной згаданный, «На черных лядах», вы можете найти в интернете с таким трагичным вельми финалом про слуцких повстанцев. Ну и вот зараз ён не на своем тут месте апынуўся этот здымак, але давайте мы поглядим яшчэ этот здымак. Вось. Гэта празкі стол Быкова. Здымак зроблены уже пасля яго смерти. И вот там, бачите, такая блакитная книжка лежит на этом столе. Вот гэтая книжка, якая лежала на столе Быкова. Это моя книжка «Орден белой мыши». Одна з апошніх, может быть, апошняя, якую он прочитал, и про якую мы з ним поспели поразмаўляць. Я рассказал скандальную историю выдания этой книги. Разом с ним мы посмеялись, и он сказал, что Володя, ну я не ведаю, это не модернизм, и нават и не постмодернизм, вось. Это некий постмодернизм. И як вам удалося, кажа, выдать эту книжку, вот, выдержал нам выдавецтво, я ему рассказал эту историю, там я спрабавалі цэнзураваць, як в апошні момант мастацкую рэдакцыю выдавецтва ворвался человек с комитета под руку и закричал, что, пробачьте, дамы, нам и так за книгу Орлова яйца открутить, а тут еще мастак намалевал, значит, Лукашенку с вусами и мужика с яйцами. Ну вот такий узровень людей, які там працавали, и потом можете я покажу тут этому персонажу с маленькими вусиками, правобразом якого был старшина, який мучив мастака, коли той служив у войску. Вот так подкручивали вусы, как зрабіць, як у Дон Кихота. А гэтай фантасмагарычнай істоце с мужчинскими половыми прикметами, вот их загадано было отрезать, але мастак все-таки наполову отрезал. Тут вот, то есть, ну, бачно, что это все-таки мужчина, а не женщина. Я потом дал интервью, оно называлось «Цензура отрезала органы». Ну, Быков посмеялся, это вот мне вельми грея душу вот этот вот факт. И господар Ярослава, фонд-коммуникатор, перавыдал эту дорогую для меня книжку, на ёсць, правда, не в таким оформлении. Ёсць тут, так что можете это само потом набыть и прочитать. Это одна з апошніх, может быть, апошняя книга, якую читал Быков. И апошний, третий фрагмент «З доўгай дороги додому». Самый финал этой книги. Мабуть, кожному свой шлях до свободы наканавана пройсці асобна. Усё ж і індывідуалізм і ў гэткім абліччы не самы горшы кірунак да яе. Можа, не найлепшы, але і не найгоршы. У аснове кожнай калектыўнай свабоды ляжыць свабода індывідуальная. Што да мяне, дак пэўне мой логас песімістычны, хаця моя душа прагне аптымізму. Як некалі пісала
Великая Леся Українка, без надії усё спадзяюся. Давайте попляскаем. Дорогие сябры, и меня тут хтосьці пытаўся, ці пісаў я про Быкова в своих книгах, какие-то ёсць, да. Василь Быков один из героев моей книги «Имёны свободы». Там с часов костюмских герои и до сучасности тых, кто змагаўся, пакутваў, гінуў вот, за свободу, незалежность белорусской земли. Ну и там целая библиотека еще моих книг, тому что Ярослав сапраўды выдав их нават больше, чем магчыма. Каханакая великость — это историчная проза, а от Ефросиньи Скоринных это книга, где я про историю своего родного Полоцка імкнуся сказать про историю Беларуси все из дохристианских часов до початку 20-го стагоддзя. Книга «Незалежность» гэта пачынаецца моим эссе, перакладзеным больш чым на 25 мов, написанным у далёкім 90-м годзе. На жаль, эссе не страціла актуальнасці до наших дзён, может быть, яшчэ больш набрала яе. Вось. Ну і у кнізе «Пакуль ляціць страла» я адказваю на 100 пытанняў моих чытачоў. Вось, это таксама вельмі дорогая для мяне книга. Про орден белой мыши я уже говорил. А зараз дзякуй усім арганізатарам гэтай сустрэчы, шчыры дзякуй, і дзякуй Василю Быкову, імя якога нас сёння сабрала.